Так, ну што, усім прывітанне сябры, першы гікаўскі, урэшце, мы зноў выходзім з перапынкам у 3 тыдні. Мы такі на мінулы раз спадзяемся, мы будзем выходзіць кожны тыдзень. Да. Вось, жыццё гэта, як-то, опа... Маліна? Не, як гэта была строчка, радок, опа, жыццё на смак не як бабкі на варэнне, а просто жопа, вось. Таму я думаю, што з гэтага мы можам і пачаць. Мы страцілі вельмі шмат навінаў, таму калі вы думаеце, што мы будзем абмяркоўваць нешта новае, ніхуя, таму што мы... Бо нічога не адбываецца, да, калі хацеце новых навінаў, дзесьці снізу будзе падкаст «Відзік», можаце падпісацца на яго, а мы тут пра тое, каб два сябра сядзяць і піздзяць пра тое, што іх цікавяць. Так. Вось, таму што? Таму я шукаю вкладку, дзе ў мяне знаходзяцца шоу-ноты, якія напісаў. Яшчэ рана, яшчэ ёсць што абмеркаваць. О, яшчэ і ноут включаецца. Да. Як вы можете заўважыць, у нас ёсць тут адзін новы наш сябар. Вось такі, вось. Ён рухаецца. Нарэшце, нармальна. Мы не трымаем мікрафоны. Для тых, хто слухае, мы набылі пантограф. Да, нормально. Не такі, як звычайна у нас пантографы былі, а нармальны родаўскі пантограф. Я не вытрымаў, я вырашыў, што похуй набываю. Вось. Карацей. Я думаю, што да наступнага запісу на наступным тыдні, калі ён будзе. Я таксама набуду гэты пантограф, і я думаю, што мы будзем думаць у бок таго, каб змяняць стол на ты, які нам больш прышпільны. Нам больш прышпільны стол за 300 евро, таму подписывайтесь на Patreon першага. Да, чувакі, калі ласка, занесіце, нам просто максімальна незручна пісацца за ікеўскім столом, які я набыў за 40 евро. Каб вы разумелі, ён з аднаго боку зламаны цалкам. Да, ён з аднаго боку зламаны цалкам, з іншага боку у нас крэпіцца пантографы. Карацей, я набыў гэты пантограф. Я прыйшоў, прынёс яго. Бля, мяне гэтыя боты ў суполкі нашай просто выбешваюць. Ну да, я іх выдаляю час ад часу я іх губляю, і я не ведаю, мы патрапілі ў нейкую выдачу ботафермы, і нас зараз заёбываюць вось гэтымі каментарамі. Ну так вось, не аб тым. Глядзі, я набыў гэты пантограф 2 тыдні таму. 2 тыдні ён у мяне стаяў дома, і так як я нікуды не хожу, заплечнік у мяне стаяў на сваём, ну не на сваём, на другім, на іншым месцы. Ну не факт. Ён стаяў увесь гэты час там, бо да цябе не трэба, а так я нікуды з ім не хожу. І сёння, калі я вырашыў, што трэба браць з сабой Mac, вось, ты зараз будзеш паліць. Распавядай. Бля, гэта на 2 хвіліны. Ну, так ты не паспееш. Я працаваў на будоўлі, блядь, чувак, я паспеў гэта зарабіць за 35 секунд. Ну так вось, сёння, калі я збіраўся да цябе, я падымаю свой заплечнік і ведаеш, што я бачу? Наш 3-й пантограф. Окей, мы яго знайшлі, да? Не, гэта 3-й, гэта другі. Гэта не той, які быў у цябе на кватэры. У нас іх было 3 ўсяго, і адзін з іх быў у мяне дома. Окей. І ў мяне просто 2 тыдні стаіць нераспакаваны новы пантограф, калі ў нас ёсць яшчэ адзін пантограф, і пры гэтым мы ябемся і трымаем мікрафоны ў руках. А пасля гэтага нам у каментарах прылятае за тое, што вы шо, дурныя, гэта направленыя мікрафоны. Кіраваныя, да. Так, але, ну, як высветлілася, праблема была не ў гэтым. Да, праблемы з гукам былі сувязаны з пультам і драйверам Afex, калі каму цікава, я не ведаю, я магу напісаць. Магчыма, просто у вас ёсць праблемы з абсталяваннем, я магу напісаць, як гэта абайсці. Мы вось зараз паглядзім, як запішацца гэты выпуск, і калі ўсё атрымаецца добра, да. Таму што зараз здаецца, што гук не плавае. Так. Але калі мы тады пісаліся ў навушніках, таксама было адчуванне, што гук не плавае. Так, праблема-то ў тым, што другі раз мы не пісаліся ў навушніках, мы адразу пачалі без навушнікаў пісацца, дзядзька. Пісаліся мы першы раз на нашым першым падкасці на новай кватэры. Мы спачатку пісаліся ў навушніках, і то у нас выйшаў факап з тым, што у нас нейкі перегруз быў. Да. Вось. Неяк так.
Таму што мне трэба было на працы запісаць, у нас там былі для рэкламы ангельскамоўныя спікеры, і мне трэба было просто прынесці пульт, таму што ты пульт, які знаходзіцца на працы, я просто яго не разумею, мне здаецца, он ведаеш там тыпу 1678 года, блядь, у ім лампы, блядь, нейкі, короче, я не разумею, як гэта хуйня працуе, вось, у ім лампавая глава. Да, у ім няма экрана, у ім вельмі шмат кнопак, і я просто не разумею, як гэтая хуйня працуе. Вось я прынес свой пульт, і наша гукарэжысерка мне яго наладзіла пад тыя мікрафоны, і яна наверх абнавіла драйвер Afex для таго, каб падлучыць да вінды яго. А мы з табой пішемся праз Макі, мы пішемся там праз Logic Pro, і гэта у нас у выніку ўсё нахуй не пасябравала. Вось. То ўсё лайно. Але на дадзены момант спадзяемся, што ўсё гэта выпраўлена, і у нас не будзе ніякіх факапаў на гэты раз. Вось. З чого б хотілося б пачаць? Пачаць бы хотілося б з таго, што IT-барада, який Алексей Картыннікаў, зноў Картыннікаў. Я гэта выражу. Я гэта не выражу. Лёха, привет. Вось. Гэта табе за Віталя. Гэта за Віталя. Так. Карацей, ён выпусціў новы... Александр Картыннікаў выпусціў новы выпуск «Цёмнага лёсу». Вось, вельмі раім яго паглядзець. Александр Віталійевич. Так, ён выпусціў новы выпуск «Цёмнага лёсу» пра першую дапамогу. Вось. Не першую медыцынскую дапамогу, бо гэта розныя рэчы. Вось, каб вы разумелі. Вельмі цікава. Я ўчора... Ну, там больш нават не цікава, яно больш карысна для сябе ведаць. Там не вельмі шмат тэм яны ахапілі, бо час быў абмежаваны. Да, вось я як разумею, гэта падкаст павінен быў быць на 4 гадзіны. Гэта не тое, што падкаст павінен быць на 4 гадзіны. Госць самого падкасту, ён распавядаў, што ён праводзіць курсы, якія, ну, тыпу, групавыя курсы, у яго ёсць ад 4 гадзін. Вось. Але яго любімыя гэта 8 гадзін, бо цалкам дзень бярэш, плюс можна змадэляваць нейкія сітуацыі. Ведаеш, што цікавага я даведаўся, адно з, каб вельмі моцна не спалерыць, тое, што калі чалавек паперхнуўся і пачынае кашляць, яго не трэба біць па спіне. Так, я гэта ведаю. Я ахірэў. Да, таму што гэта можа зрабіць горш банальна. Так, тыпу, калі чалавек ужо не дыхае, ему цяжка, ну, ён не можа дыхаць, яго перакрыты пуці. Ёсць гэты прыём, я не памятаю, як ён клічыцца. Хейлера, херова Флюгенхаймен. Але ведаеш, што калі ты не павінен адразу рабіць гэты прыём. Вось, калі чалавек цалкам паперхнуўся, табе адразу трэба якраз такі палупаць яго па спіне. Вось, тыльнай стараной ладоні, прытрымліваючы спераду. 5 разоў. Толькі 5. Калі гэта не дапамагло, ты ўжо робіш гэты прыём. Вось. Мне хочацца сказаць прыём Кегеля, але гэта крыху іншае. Вось. Хто ведае. Да. Ну вось. Што яшчэ з беларускамоўнага я заўважыў за гэтыя тыдні? Ох, ебать, самолёт як блізка. Да, гэта у мяне нармальна тут. Ён у нас летіць. Не, просто ён у аэрапорт сядаю у аэрапорце, узлетаю у аэрапорты, і просто час ад часу, калі ты сядзіш у маёй кватэры, ведаеш, ён леціць просто там 10 метраў над узроўнем твайго даху, і ты такі, бля! Ты вось бачыш, там вось парк, і лесапаласа ідзе. Ён ляціць, мне здаецца, ну там 5 метраў ад гэтых дрэваў, і ты такі, чувак! Жест. Крыху бяспечней, можна крыху вышэй. Там эшелон ёсць, там, тыпу, можна вышэй ці што летець. Ну так, ты ж больш ведаеш, чым пілот. Да, чым пілот самалёта. У меня у флай-сімулятары, бля, 30 гадзін. Да, 30 хвілін хутчэй за ўсё у меня флайт-сімулятары. Ты ж таксама яго спампаваў за счёт такі, бля, да відзення. Не, я зайшоў, зарабіў вылет з Менскага аэрапорту, паляцеў у Магілёў, палятаў над Магілёвым і такі прышпільна. Ну як, на жаль, што... Да, я так і паспрабаваў так зрабіць, просто адразу ў біп в'ебацца. Але ён ці што у Microsoft Flight Simulator ён адскоквае ад будынкаў, ён просто ўверх на новы леціць. Да. Цудоўна. Там нельга, ну я не ведаю, мабыць, там ёсць некая налада, што можна раз'ебаць самолёт, але я не... Карацей, далей, што яшчэ? Вожык выпусціў другі сезон Afterlife, да. Я яго зараз пампую і буду глядзець у VR. Не, пампую, буду глядзець у VR. Зараз пачакай, я зараз прыйду. Ой, ну, пайшоў ты ў сраку.
Бля, даси мне, я буду весь выпуск в VR вести. Тебе одразу з акумулятором, а тебе зручно? Гэта не акум? Я думаў, гэта акум. Гэта элітарнае крыпленне, якое дазваляе Не, я мне з дрэдамі. разумею. Тут просто звычайна зверху такая хуёвіна ідзе. Ага. Вось, якая тыпу цябе Резинка прыжымае. трусов. Да. Але паколькі ў мяне дрэды, Вельмі зручна, пиздец. ну, А як ты іх мыеш? короче, тут такая тэма, што... О, где тут микрофон? Самае прышпільнае, што... Так, дзе ў мяне гэта... Наадварот. Я табе дам паспрабаваць. Я не хочу, я чакаю свой. У мяне вельмі дзіўная гісторыя з ім здарылася. Вось. Бля, ён просто пайшоў у VR. Як цікавенька. Ну, я пачакаю. Прышпільна тое, што я яго набыў і не пагуляў у ніводную гульню, каб ты разумеў. Ну, мне падае... Бля, ён тебе яшчэ і спадае. Але самае прышпільнае тое, што ў мяне тут можна... У мяне тут стаіць WhatsApp, Facebook Messenger, і я гэтым не карыстаюся, таму што я не разумею, як у VR гэта ўсё рабіць. Так, добра. Можна, калі ласачка, гэта куды-небудзь сюды? Можна гэта, калі ласачка, сняць? Чаму? Я хоць у мікрафон размаўляю. Не заўсёды. Так, вось ён. Кароч, не памятаю, як лічыцца гэтая аплікацыя, она каштуе 10 еўра. Ці што можна паставіць яе, тут тыпу, бля, чувак, піратства тут, гэта, канешне, гэта раз'ёб. Вось. Апошняе, што ў мяне тут ёсць, гэта мсціўцы ў 3D. Вось. Я табе дам паспрабаваць. Кажы ў мікрафон, курва. Прабачце. Апошняе, што ў мяне тут ёсць, гэта ўсе мсціўцы ў 3D, і я як бы пераглядзеў гэтую всю хуйню. Вось. Даволі прышпільна, таму што, каб ты разумеў, побач са мной Гранд Каньён. Вось. І тут тыпу як такая пляцоўка ў Гранд Каньёне. Бля, слухай, а побач са мной задрот сраны. Да, і тыпу, короче, я пасля запісу дам табе гэта паспрабаваць. Вось. Я чакаю свой VR, які я блядь, ён просто ввогуле ў іншы бок павярнуўся. Каб вы разумелі, ён зараз спіной да не сидзіць. Каб ты разумеў, у мяне такой кватэры, блядь, якую я сабе тут пабудаваў, у мяне ніколі ў жыцці, блядь, не было. Типу, тут цудоўна. Тут прям хоромы. Тут нейкая, блядь, збоку ляжанка лежыць на якой. Я звычайна свае трыпы, блядь, ты на ноут разліў воду. Она не цішэ, добра ўсё. Короче, вельмі прышпільна. Я свае трыпы прыблізна таксама апісваў. Кажу, я свае трыпы таксама прыблізна апісваў. Вельмі прышпільна? Не, у мяне тут хата, бля. Такой ніколі не будзе. Где тут гэтая кнопка? Вось, гляджу толькі фільмы, максімальна задаволены, паглядзеў, ну, крышачку пакуль. Afterlife, хочу паглядзець першы сезон у VR і другі сезон у VR. Вось я зараз нічога не гляджу, бо я чакаю, вось пакуль мне прыйдзе Oculus Quest. Яго вельмі лёгка прашыць, гэта займае, можа, каб табе не спіздзець, вось калі ты зусім не ў тэме, ну, мабыць, хвілін 5. Калі ты дагэтуль прачытаў, ці як я паглядзеў відос на Ютубе, то, ну, там, секунд 30. Вось. Ніводнага тайтла з гульню не паспрабаваў, мне гэта не цікава. Вось. Чаму? Які-небудзь коап? Нам Гомзік прапанаваў нейкі коап. Ну да, можна паспрабаваць. Што ёсць нешта такое. Вось. Ну, карацей, у Вожык выпусціў Afterlife. Калі што. Хутка у Гомзіка яшчэ і падкаст новы. Ой, блядь, у Гомзіка. Які Гомзік? Вожык? Да, з відэаверсій. З відэаверсій? Як табе там дзядзька мантыравалася, добра? Ну, да. Таксама будзе браць кожны раз тэставы перыяд на гэты, на... Як ён клічыцца? Аўтапод? Аўтапод, да. Не, ён не пасябраваў за Адобам. А ў чым ён мантыруе? Вегасе? Ён калі я не памыляюсь, у Вегасе казаў. Вось, што яшчэ выйшла? Яшчэ Анібел выпусціў цалкам дубляж фільму Лёхі і цмокі. Да, я ведаю. Гонар сярод забойцаў, ці яксьці сярод варов. І я наколькі разумею, там вельмі складаная праца ў чувакоў была. Дзядзька, там была вельмі складаная праца. Каб ты разумеў, там было 500 гукавых дарожак.
500. Гэта пиздец. Як, на жаль, што не 300. Отсмокшую трактарист. Трактаристи малайцы. Мой родны гук малайцы, типу, ось величезний Это они аспект. бил. Это они, ну, я растлумачу просто, и там есть камбэк. Камбэк сышоў за небелу. Камбэк сышоў за небелу? Боже, Камбэк ну, сышоў за колькі небелу. я пропусціў, колькі я страціў просто... Не, гэта адбылося на днях, вось. Ну да, Ось. я кажу, што я не заходзіў ні ў Твиттер, ні... Ну вось камбэк сышоў цалкам на мой роду. Окей. Ну, як гэта разумею, гэта яго адны асабісты праект? Ці... Дядька, я таких Короче, не ведаю. трэба новый падкаст просто записываць з камбэкам, да. Калі так апынецца, магчыма, ён апынецца ў Вільні і, тыпу, магчыма, было б прышпільна сесці ў траіх і запісацца і паразмаўляць увогуле. Камеры трэці нема. Знойдзе, павер. Як і трэці мікрафон. Зараз ёсць магчымасць. Вось мы гэта яшчэ і на студыі можам прышпільніць зрабіць. У мяне зараз ёсць магчымасць, мы можам, калі пісацца ў суботу ці нядзелю, мы можам на студыі пісацца з піздатым відэасвятлом, з піздатымі камерамі і ўсім гэтым. Паглядзім. Ага, а потым мне, блядь, потым мой Mac такі на 128 гигабайт такі, бля, сачи струк, смакчы. У тебе тут одно відео весит 256. Так, ну. Так і будзе. Дзякуй, але не трэба. Ну, ось. Да. Ну што, да навіну? Можна просто, ведаеш, прийсці на студыю з тэлефонамі. Чаму не айфоны не кепска здымаюць? Ну, не самае такое. Ну, слухай. Дарэчы, што датычна Патрыёна? Ёкарны бабай, я думаю, што адбылося. Apple, як апынулася, як нечакана, ніхто не ведаў, але яны гаўнаеды сраныя. Так. Сур'ёзна? Так. Сидять людзі, якія пішуцца на айфоны, у іх макі пад рукой. Вось. Нам бы яшчэ мікрафоны ад маку. Ад Apple. Такіх пакуль няма. Ну так. Нам трэба мікрафон ад Teenage Engineering. Так. Карацей, у чым навіна? Навіна ў тым, што на дадзены момант Apple пред'явіла Патрыёну, што вы павінны нам плаціць 30% камісіі з кожнага набыцця чалавекам падпіскі. То бок не тое, што, ведаеш, я разумею, калі Apple бярэ грошы, ось гэтыя 30% за тое, што там нехта заданаціў гульню. З гэтага данату яны бяруць 30%. Але калі чалавек прыходзіць і данаціць іншаму чалавеку на тое, што, ну, за яго творчасць, ну, для гэта тое ж самае, што сказаць дзякуй. Типу, калі чалавек прыходзіць да іншага і кажа, вось табе, дзядзька, дзякуй за працу, вось табе 2 евро. З іх 30% Apple такія, ну, вы павінны нам 30% з гэтых 2 евро. І прышпіл у тым, што гэты Patreon, ён дазволіць ціры змяняць, павышаць. Ну, вось, на дадзены момант ты можаш сам павысіць гэты цір на 30%. Кожны свой. Але ёсць выйсце. Па-першае, тыя, хто падпісаны на Patreon каго заўгодна да 4 лістапада, тыпу, вось, да гэтага моманту яны будуць плаціць як і раней. Пасля яны тоже будуць плаціць. Калі ўжо чалавек падпісваецца пасля 4 лістападу, тады ўжо гэта вось з'яўляецца гэтая камісія ў 30%, але да гэтага ты можаш замест таго, каб аплаціць з Apple, ну, ты можаш просто зрабіць телефон гэта праз сайт. Ты камеру чыпаном. Добра. Выпадкова. Ты можаш зрабіць гэта праз сайт. Калі ты будзеш рабіць гэта праз сайт, не будзе. Тое ж самае 1.1 з Telegram Premium, які каштуе 4,99 у аплікацыі на айфоне, і пры гэтым ён каштуе 2,99 праз просто звычайны. Я ахірэў. Ну, я не ведаў, таму што ў мяне ўвесь час на айфоне выдавала тое, што типу, вось там 6 евро заплаці. А калі я зайшоў праз комп, то там типу 3 евро. Давай. Чаму не? Набыў сабе Telegram. Я набыў сабе Telegram Premium, ведаеш чаму? Таму што у адсутнасці Telegram Premium я б не мог зрабіць навіну пра Opening Night Gamescom. Вось, таму што там вельмі шмат тэксту. Ён бы просто не памясціўся з маім абмежаваннем у 2000 сімваляў. Да, і пры гэтым ты можаш дадаваць туды відарысы нават. Ну так. Да. Ну вось. Я выключна дзеля аднаго паста я набыў сабе Telegram Premium. Але ведаеш, чым прышпіл? Я пачаў карыстацца гэтай функцыяй перакладу на беларускую мову.
У мяне тыпу зараз усе каналы на беларускай мове. Да, у меня таксама даўным-даўно. Так. Вось, і я табе болей скажу, што мне ўсе перапіскі таксама аўтаматычна перакладаюцца на беларускую мову. Так. Час ад часу Мяне гэта... не вельмі добра, Ой, так, бывае, так, да, ёсць але такія збольшага мяне гэта задавальняе, мне здаецца, як вось AI крыху прамацуецца ў гэтым плане, у плане разумення мовы і так далее, таму што калі вы зараз карыстаецеся чат GPT 4o на 98 і не ведаю, на 98,9, блядь, адсотак, гэта удобаварымы пераклад, і мне здаецца, што хутка перакладчыкі нам нахер не трэба будуць. Просто будем закидывать, я не ведаю, книгу. Я калі перакладаю, мне калі трэба перакласці нейкі тэкст, які, тыпу, я не пра беларускі і рускі кажу, я кажу там з іншай мовы, тыпу, з літоўскай, з ангельскай ці яшчэ з якой-небудзь. Я перакладаю праз чат GPT. Карацей, кампанія Apple вельмі мала грошай, і ёй трэба больш. Як дзіўна. Там, дарэчы, была прышпільная навіна тое, што ты ведаеш, што іх ёсць серыялы, не ведаю, як яго правільна перавесці, размежаванне, раздзяленне. Вось, які вельмі моцна выстраліў на Apple TV. І зараз чувак, які ўвогуле кіраваў вось усім гэтым падпадзелам Apple TV, пасля 21 года у Apple ён сыходзіць, і яны робяць там нешта сваё. І гэта вельмі цікава, таму што на дадзены момант Apple TV гэта тая самая рэч, якая робіць больш-менш не стыдны і не сорамны контент. Яго даволі мала, але амаль усё, што ў іх ёсць, гэта можна смела глядзець, і тыпу ты не расчаруешся. Серыял «Бункер», серыял «Тед Ласса», «Размежаванне», гэтак далей, гэтак далей. Apple TV? Да. Не глядзі ўверх таксама. Вось, таму, канешне, гэта вельмі прышпільна. У меня ёсць падпіска на Apple TV, за якую я нічога не плачу. Вось зусім нічога, таму што так атрымалася, што першую падпіску на год мне бясплатна далі у 19-м годзе за тое, што я набыў сабе iPad. Потым, пасля гэтага я набыў сабе, мне здаецца, AirPods прошныя. Мне таксама далі за гэта падпіску. Мне далі 6 месяцаў падпіскі, таму што яны тады ввялі вось гэты прасторавы гук, как глядзець. А пасля гэтага ў мяне з'явіўся новы iPhone, мне снова далі на год падпіску. Вось, і яна ўсё яшчэ не сцекла, яна вось зараз цікае, і я не ведаю, ці трэба мне яе неяк падаўжаць, таму што я не тое, калі ты нічога глядзіш, то якая розніца? Я паглядзеў мне здаецца, я там усё паглядзеў з таго, што мяне цікавіла. Там вельмі шмат таго, што мяне не цікавіць. А калі вам трэба падпіска на Apple TV на 3 месяцы, калі я не памыляюсь, то можете падпісацца на беларускамоўных стрімераў. Так, вось так, яны запартнёрыліся ў гэтым плане, яны красаўчыкі. Прыгажуні. Інвайцікі раздаюць. Што яшчэ? Яшчэ у нас выйшаў Black Myth Wukong. Слухай, гэта гульня, якая прадалася за некалькі дзён тыражом больш, чым 10 мільёнаў копій. Да. І ў е 2 мільёна онлайна, за 3 мільёны. Уже. Окей. Усё, што я пра яе ведаю, я ведаю, што гэта нейкі Souls-like пра караля абезьянаў. Гэта не Souls-like. Усе пішуць, што гэта Souls-like. Слухай, дзядзька, ці можна назваць Souls-лайкам аднакнопачную баёўку? А што можна назваць Souls-лайкам? Давай так. Dark Souls. Окей. Не, я не гуляў, я не ведаю. Я не буду казаць, што не, гэта гаўно, гэта не тое. Але, як мне паказалася, баёўка вельмі падобная, мяне зараз гаўном палюць, але яна вельмі падобная да God of War. Так, там есть розныя стойкі. Я честно кажучы, нават і паколькі там няма ніякага імпакту, дзядзька, там няма ніякага імпакту у гэтай баёўцы. І гэта, яно ўсё выглядае так неяк дзіўна, што нейкая маўпачка з гэтай палачкай забівае, блядь, трохпавярховага монстра і гэтак далей. Але суть не ў гэтым, ёй там уже паставілі 10 з 10, гэта гульня года і гэтак далей. Я думаю, была такая прышпільная, мабыць, памятаеш, кампанія Hallmark, якая рабіла сямейныя такія
тэлефільмы гэта на той момант клікалася, калі ў цябе там фільм размежаваны на 4 частцы, ён як серыял, вось яны, напрыклад, зарабілі 10-е каралеўства, якое мне вельмі моцна падабаецца, і яны же так же сама рабілі, Hallmark рабілі пра караля малпаў фільм, ён вельмі шмат на 4 касетах ішоў у свой момант, і ён вельмі прышпільны, я вось вам раю яго паглядзець. Каб ты разумеў, што гэта за гісторыя ўвогуле? Гэта гісторыя напісаная па раману «Падарожжа на захад». Гэта адзін з 4 культавых раманаў у Кітаі. Да, усяго іх 4. Вось якраз такі фільм Hallmark, ён пра чувака, які даследуе гэтае аповед. Так? Да. Ён тыпу, ён як кітаіст, зеіст, я не ведаю, як гэта клічыцца. І вось ён прыязджае ў Кітай. Я вельмі кепска памятаю, але ў выніку ён знаёміцца з багіняй нейкай, якая яго знаёміць з каралем малпаў. Ну вось там прыкладна па самому раману, я читаў, я не чытаў сам раман, бо гэта, гэта вельмі складана. Не ведаю кітайскую мову. Гэта па-першае. Ну вось, гэта раман пра падарожжа монаха, калі я не памыляюся, па шоўкавы путь. Шоўкавы шлях. Вось, у Індыю. Але, раман пра яго, але ў большасці распавядаецца пра караля малпаў. Вось. І цікава, што ў іх ёсць раман, які называецца «Нататкі пра воднае ўзбярэжжа». Вось такая назва. І самае цікавае, што гэты раман, ён пра групу разбойнікаў, якія паўсталі супраць дзяржавы за тое, што яны карупцыянеры і яны сталі нацыянальнымі лідарамі. Вось. Тыпу я такі, у Кітаі такое не зробіць. Вось. У чым прышпіл самого гэтага Black Myth? Параіць паглядзець Вінні-Пуха. Яны, як усе кажуць, нагнулі сучасную індустрыю. Просто людзі стаміліся ад гэтай... Я не супраць ніякай інклюзіўнасці, я не супраць ЛГБТ-кам'юніці ў гульнях. Галоўнае, каб было цікава. Галоўнае, каб гэта было к месту, і гэта было цікава. Мне галоўнае, каб мне было цікава, ўсё. Як у апошнім, ось я сёння размаўляў з аднім з нашых удзельнікаў элітарнай суполкі, вось, пра Rainbow Six Siege. Так, там дадалі новага аператыўніка, калясачніка, інваліда, вось, які кіруе 2 роботамі. Гэта жанчына. Каб ты разумеў, як ён мне пісаў, што спачатку гэта ствараўся, сама гульня стваралася як палігон для трэніровак сучасных байцоў. Окей. І сярод гэтых падроздзелаў не тое, што жанчын няма, там інвалідам дакладна няма месца. Людзям з абмежаванымі магчымасцямі, калі ласачка. Прабачце. Вось. І ў Black Myth Wukong гэтага няма. Нічога з гэтага няма. Окей. Мне здаецца, шмат крытыкі ў іх бок зараз. Вельмі шмат крытыкі, але ведаеш, гэта такая крытыка дзіўная. Мне нагадвае гэта выйсце Kingdom Come Deliverance, якія крычаць, што няма геяў і няма цемнаскурых у Богеміі 15 стагоддзя. Вось я такі, слухай, каб ты разумеў, адно з выданняў, якое публікуе ўвесь час гэтыя водгукі, яны паставілі 6 з 10. І як прыкладна выглядае гэтая нататка? Гэта, вось тут вельмі добрая графіка, але распрацоўнікі сексіст. Вось тут вельмі добрая баёўка, але я хочу нагадаць, што распрацоўнікі сексісты. І прычым яны адсылаюцца на артыкулы IGN, які там выходзіў паўгады таму, аб тым, што вось паглядзіце, што казалі гэтыя распрацоўшчыкі, і пры гэтым людзі ўжо мільён раз пацвердзілі, што вы неправільна гэта перакладаеце. У кітайскім, у кітайскай мове гэта перакладаецца не так. Уся суть гэтага не ў тым, аб чым вы падумалі. Тут няма ніякага сексізму. Але ўсё адно яны ссылаюцца на гэтыя артыкулы IGN і гэтак далей. І я спадзяюся, што ім вельмі спадабаецца новы Асасін, вось, што хутчэй за ўсё і будзе, бо такая цікавая навіна праскачыла, што калі Ubisoft запрасіла сваіх журналістаў паглядзець новага Асасіна, ведаеш, куды яны іх павялі? У Disneyland, блядь. Набыўшы ім білеты VIP-персон,
і там яны столькі грошай прамарнавалі на гэта, каб потом сказаць, типа, ну вось вам 10 хвілін геймплею Асасіна, давайте вы нічога дрэннага не будете пісаць. Каб ты разумеў, один білет каштуе на, ну, у Диснейленд VIP-білет $5000. Ніхуя! Так. Окей. Даволі нагадвае сітуацыю насамрэч з гульнёй Avowed ад распрацоўшчыкаў Pillars of Eternity. А ты ж пагуляў зараз Pillars of Eternity. Слухай, мы зараз табе паразмаўляем. Такая вельмі дзіўная рэч. Да, кароче, фішка ў тым, што усе чакалі ад гэтага Скайрыму, яны выпусцілі 20 хвілін геймплею, і атрымліваецца, што гэта не Скайрым. Гэта, хутчэй, вось гэтая студыя выпускала ў духе Fallout-а... Fallout New Vegas? Так, але яны яшчэ... За Outer Worlds? Да, за Outer Worlds выпускалі, і гэта як бы за Outer Worlds з мечом і магіяй атрымліваецца. Я не ведаю, Avowed я чакаю. Я чакаю стрымана вельмі, таму што мне падабаецца сусвет Pillars of Eternity. Я вось зараз з задавальненнем крыху пагуліваю другую частку, не сказаць, што я прям задрочу, мне там нагуляну яе, мабыць, там якіх гадзін 10, я вельмі павольняў яе. Цудоўна, у меня за 3 тыдні нагульнаў яе гадзіны 4. Окей, не закаціла. Каціла? Вкаціла? Каціла. Ты ў першую Pillars of Eternity? Другую. У другую, окей. Ты насамрэч абраў самы лепшы шлях, таму што, я спадзяюся, ты перад гэтым проста паглядзеў які-небудзь ролик на Ютубе пра тое, што адбывалася у першай частцы. Вось. Таму што ў першай частцы, канешне, яны вельмі моцна перабаршылі з колькасцю тэкста, таму што гэта хутчэй інтэрактыўная кніга, нібыта чым. У мяне няма з гэтым ніякіх праблем, разумееш? У вельмі шмат у каго ёсць такія праблемы. Вось. Окей, і як табе? Я просто сам у яе зараз... Дзядзька, праблема ў чым? Наколькі далёка ты зайшоў? Ты першыя 4 гадзіны, мне здаецца, ты яшчэ ў першым горадзе, то бок ты... Я толькі прыйшоў у першых. Ты ўжо адрамантаваў карабель свой? Не. Окей. Не. Гульня... Я, типу, вельмі не спешаючыся. Ты яшчэ туторыял праходзіш, атрымліваецца. Ну так. Да, бо, ну, дзядзька, глядзі, па-першае, у меня праца. Вось. Я разумею. Па-другое, я такі зайшоў у Pillars of Eternity, я прайшоў першы лёг. Вось гэты, які пад вадаспадам. Да. Вось, я яго прайшоў, я з яго выходжу, мяне просто з гульні выкінула. Я такі цудоўна. Цікава. Я зноў заходжу ў гульню, і ў мяне маё зберажэнне пачатку гэтага лёгу. Хочаш паспрабаваць? Гэта вось тое, што я п'ю мае лекі. Я не памру, не? Я столькі лек тваіх сёння выпіў. Просто каб ты разумеў, я заліў гэта спрайтам. Да. Просто каб хоць крышачку не адчуваць гэты сраны смак. Грейпфрут. Ёсць адчуванне, нібыта ты п'еш алкаголь? Не? А вось у мяне чамусьці ёсць адчуванне просто грейпфрут. Ну гэта магчыма, таму што спрайт, ён же там лімон. За 3 тыдні гэта першая газіроўка, якую я папіў. Ад аднаго глытка нічога не будзе. Ну вось. Карацей, я выйшаў з гульні, я такі, трэба нешта паглядзець, і ў той момант выйшла рэмейк першай мафіі. Блін, я не з'яўляюся проста аўдыторыя мафіі. Слухай. Я такі, прикольна. Але я дайшоў да гэтага таго самага гонкі на гэтых... Я не ведаю, гэта пекельныя калесніцы нейкія, імі немагчыма кіраваць, асабліва на геймпадзе. У меня геймпад чуть не полетел, амаль не полетел у телевизор. Я такі, добра, выдаляю, гульня цудоўна, рэмейк цудоўны выйшаў. Бо, ну, там, як я зразумеў, там пакадрава ўсё зроблена. Вось, і я такі, так, трэба яшчэ ў нешта пагуляць, і я спампаваў сабе Lies of P. О, окей, да, і усе кажуць, што хардкордасці вельмі зашмат. Я б не сказаў. Я просто... Але ж у тебе кепска з Souls-лайками, з Dark Souls-ами. Мне не падабаецца, калі гульня мяне вымушае нешта превозмагаць. Я заходжу адпачыць. Я прыйшоў да таго, што адзінае, ва што я зараз годзін гуляць, гэта якоесьці умоўнае інтэрактыўнае кіно. Вось накшталт Life is Strange, накшталт Heavy Rain і гэтак далей. То бок я з большым задавальненнем на дадзены момант гляджу кінцо, але пры гэтым я ўсё роўна не хочу набываць 5-ю плойку. Вось у мяне на працы зараз стаіць 5-я плойка, у мяне на працы зараз стаіць Steam Deck,
і на гэты Steam Deck можна вельмі лёгка тое ж самае, як на PS Portal, трансляваць тое, што адбываецца. Я час ад часу беру, і я крышачку зусім пагуліваю у Miles Morales. Не праз тое, што ім не падабаецца, а праз тое, што вось літаральна аднакнопачная баёўка. Гумовы геймплей. Да. І у мяне адчуванне ад гэтай гульні, нібыта я просто паглядзеў якогасьці там Доктор Стрэндж добра. Доктор Стрэндж нашмат больш добры, нібыта, чым гэтая гульня. Доктор Стрэндж у мультисусвеце вар'яцтва, то бок другая частка у Доктора Стрэнджа, яна не благая, але пры гэтым да першай частцы яна вельмі не дацягвае. Вось, таму так. Да. Я яшчэ стрымана чакаю вось вяртання даўні малодшага ў ролі доктора Дума. Мне здаецца, я пагляджу і пагляджу гэта ў VR. Дисней правёў уже трансляцыю сваіх новых праектаў. Курва, матка боска. Акаліт. Дарэчы, пра Акаліт, я не ведаю, мы так скочым з навіны на навіну. Да, нормально. Мы яшчэ з Black Myth'ом не до конца разабраліся. Карацей, возмуціліся выданні, якія абвінавачвалі распрацоўнікаў Black Myth у сексізме. Вось, адна з журналістак нават заблакавала свае ўсе соцсеткі. Яе схавалі, па-першае, не гэтую, другую. Журналістка, якая напісала вось гэты одгук аб тым, што там ўсё добра, але распрацоўнікі сексісты выдалілі узгадванне аўтара гэтага артыкула, каб яе не зацкавалі. Вось. Цкаваць іншых мы можам, а нас, блядь, не цкавайце. Вось, а што яшчэ? Нам і за гэта прыляціць, скажаш, што мы сексісты. Я не сексіст, просто не трэба гэту хуйню піхаць у кожны... Я выступаю за тое, што рабіце што заўгодна, абы было цікава геймерам. Я плачу за гэта свае асабістыя грошы. Але сучасныя геймеры гэта не цікава. Я разумею, але я сам за гэта плачу свае асабістыя грошы. І я хачу за свае асабістыя грошы атрымліваць цікавы сюжэт, цікавы геймплей і гэтак далей. Калі умоўна я набываю там, чаму няма ніякіх, блядь, пытанняў там, не ведаю, да Super Mario Odyssey, чаму няма ніякіх пытанняў там, магчыма, ёсць нейкія сексісцкія пытанні, да, не ведаю, Легенды о Зельде, аб тым, што Лінк заўжды ратуе Зельду і Зельда заўжды ў небяспецы. Вось. Дзядзька, ёсць такі вельмі просты прыклад, з апошняга, што я магу вспомніць, гэта две гульні, якія на дадзены момант яшчэ не выйшлі, яны ў бэце. Гэта две гульні, якія з'яўляюцца шутарамі каманднымі. Адна ад Valve, гэта Deadlock, а другая, я не памятаю, слухай, распрацоўшчык, а хто ў іх распрацоўшчык? Firewalk Studio. Окей, гэта не ты, які Firewatch рабілі? Не. Окей, пераблытаў. Напэўна, не ведаю. Карацей, гэта гульня ад Sony. Гэта Concord, які нікому ввогуле не цікавы. У яго онлайн на дадзены момант менш за 1000. У той жа момант, калі у Deadlock'a, на дадзены момант у яго онлайн каля 30 000. Гульня в бэце. Вось. Розніцу адчуваеце? Калі б не быў шутер, я, мабыць, паспрабаваў. Просто вось Concord, гэта да чаго? Што ён весь такі інклюзіўны, ён весь такі прагрэсіўны, весь такі для сучасных геймераў. У той момант, калі выйшаў Габен такі, мы зрабілі вам шутер, вось, трымайце. Але нікому не паказвайце. Да. Кожны другі стрым у тыктоку, гэта і шутер, бля. Не, там же быў праеб з тым, што яны падпісалі NDA з усімі, акрамя чувака, як мне здаецца, з The Verge. Яны не падпісалі NDA. Не было яны падпісалі ніякога NDA. Каб ты разумеў, ты просто, калі запускаеш гульню, у цябе з'яўляецца плашка. Гэтая гульня знаходзіцца ў бэце, калі ласка, не распастраняйце матэрыялы, бо ўсё можа змяніцца. Гэта было не і ты можаш націснуць окей, можаш націснуць не. І цябе пусціць у гульню, да? Так, і ведаеш, як гэты журналіст з The Verge апраўдаўся? Ён казаў, калі вылезла гэтая плашка, я націснуў Escape. Окей. Там ёсць ці ты можаш націснуць Escape, і яна знікне, і ты можаш гуляць гульню. Окей. Вось, але Valve гэта чамусьці вельмі не спадабалася, яны заблакавалі яго і заблакавалі ўсіх яго сяброў, якія былі з ім у ціме. Глядзі,
Калі казаць з кропкі зору журналістыцы, гэта толькі маё асабістае меркаванне. Магчыма, я ведаю, што сярод нашых слухачэй, нават элітарных слухачэй існуюць людзі, якія працуюць журналістамі. Ох, ведаем мы аднаго такога, ён, Да, дарэчы, падкаст да. недавно запусціў. Да, дарэчы, паслухайце, заставім спасылку ўнізе. Так. Журналісты, яны працуюць на асвячэнне нейкіх падзей. І калі у цябе ёсць магчымасць з'ехаць з Індіі і нешта распавесці тое, што можа зарабіць табе трафіку, імя і гэтак далей, хутчэй за ўсё ты гэта зробіш. Гэта з адной кропкі зору, з кропкі зору журналіста. З кропкі зору звычайнага чалавека, калі б я быў, напрыклад, на гэтым месцы, і да мяне падышлі і сказалі, чувак, няма ніякай Індіі, дзядзька. я разумею, але калі б да мяне падышлі просто вось умоўна, там не ведаю, распрацоўшчык гэтага і сказаў, чувак, гэта бэка, мы не хацім, как геймплей і нейкія ўраджанні зліліся ў сеціва да таго моманту, як мы адпаліруем гульню. 99,9% я б сказаў, окей, без праблем, я пачакаю, калі вы дадзіце дазвол і вы вырашыце, што гэта трэба ўжо паказваць, мы можам з вами нанова сустрэцца, я ў яе пагуляю. Чакаеш гэта, і пры гэтым кожны другі стрым у тыктоку гэта па гэтай гульні. Ну да. Ты такі пу-пу-пу, мне нельга нічога казаць. Я нават не ведаю, што там, мне нічога ніхто не паказваў. Вельмі складаная сітуацыя, насамрэч. Я не ведаю, но гэта дзіўна крыху. Да. Але, і там, тыпу, сам артыкул, нічога такога і не было напісана. Там чувак такі, гэта помесь Доты, гэта помесь Overwatcha, і гэта помесь Team Fortress. І ў той час, як іншыя людзі такія, не, там нічога агульнага няма, а ты глядзіш такі, гэта камандны шутер. Вельмі дзіўнае адчуванне, таму што мяне вельмі моцна хістае, нібыта я выпіў алкаголю і стан цалкам п'яны. Пиздец. Я не ведаю, як я буду выглядаць на гэтым падкасці. Я паспрабую гэта не заплюшчваць вочы просто і не заснуць. Спадзяемся вышталцоўна. Спадзяемся. Так, што, у нас Gamescom яшчэ. У нас Gamescom прайшоў. У нас, як прайшоў, ён да сіх ідзе, калі я не памыляюся. Першы дзень з Gamescom, мне здаецца, самыя галоўныя анонсы, якія былі. Яны для тых, хто не разумее, магчыма, такія ёсць, як працуе Gamescom. Ідзе Opening Night Light Show. Гэта шоу, на якім паказваюць усе гульні, якія будуць прадстаўлены, якія будуць выходзіць, новыя трэйлеры, гэтак далей. І ўсе астатнія дні самого Gamescom вы можете гэтыя гульні пашчупаць. Пашчупаць. Вось. І вось людзі усякае там нашчупалі. Я здзівіўся, я не ведаю, чаму нам напісалі, што гэта не вельмі-то і чакана, нечакана. З'явіўся тизер трейлера, там нічога не зразумела, там бачна толькі маска гэтага дзядзькі з Borderlands 4. Вось, анансавалі, ёсць тизер трейлер. Калі не памыляюся, яе ж анансавалі даволі даўно, але зараз паказалі просто вось гэты. Тизер, так. А я просто забыў пра гэтую навіну. Окей. Вось. Датычна Барды. Выйшаў уже фільм па Барды. Міма. Там дзядзька нават не чуў. Не, гэта нешта кшталту Морбіуса. Окей. Каб ты разумеў, і гэты, як яго самы сраты рэжысёр, які здымаў Bloodborne. Так, у Вібол, у Твіттары такі, скокі вы на яго патрацілі? Ён нават і адрэагіраваў. Там сколько 120 мільёнаў даляраў на яго патрацілі. Змарнавалі, гэта марнаванне грошай. Там усё дрэнна, пачынаючы ад дыялогаў, скончваючы касцюмамі, скончваючы спецэфектамі, гэта масакра. Окей. А самае дзіўнае, што я яго чакаў, я такі, бля. А Fallout? Fallout цудоўны. Як серыял, гэта нешта на ўзроўні The Last of Us. Калі параўноўваць просто гэта тыпу Барду і Fallout, гэта, блядь, непараўнальна, дзядзька. Окей. Я просто ўсё яшчэ не глядзеў Fallout, простое, што ніхуя не гэта. Анансавалі новы Dying Light, вось, спін-офф, называецца Dead Beast. Як табе Dying Light?
ты гуляў хоць адзін? Я ніколі ў жыцці не гуляў Dying Light, усё што датычыцца зомбакоў, вось усё гэтага адразу міма. Я ведаю, што гэта кааператыўная гульня, якую Не абавязкова. не абавязкова, але тыпу каб адчуваць цалкам увесь прышпіл, трэба гуляць разам. Ну вось я не ведаю. У Dying Light гуляць не збіраюсь, мяне больш за ўсё зацікавіла гэта Lost Records ад стваральнікаў Life is Bloom and Strange. Rage, таксама. Вось, ну тыпу нікому не сакрэт, што я даволі вялікі, не тое каб фанат, аматар Life is Strange, але за серыяй я сляджу, я гуляў ва ўсе гульні акрамя адной, і магчыма я і у яе пагуляю у другую Life is Strange, якая пра двух хлапцоў. Вось, але ну тыпу там пра... А яна хіба не пра Хлою і яе падругу? Не, гэта першая. Не. Першая пра Макс. Ты маеш на ўвазе Before the Storm. Так. Вось. Дарэчы, Before the Storm насамрэч не такая кепская, калі табе падабаецца першы Life is Strange, каб пашырыць сусвет і гэтак далей, і гэтак далей. Але, ну, канешне, улічваючы тое, што другая гульня, то першая гульня Life is Strange пачынаецца з таго, што Рэйчел Амбер знікла, ну, ты ўжо ведаеш, што хто яна знікла і хто яе забіў, ты ведаеш усе гэгі, і ты даволі бачыш усе гэтыя рэчы. Вось, я магу параіць роўна на адзін раз True Colors Life is Strange. Вось літаральна, роўна адзін раз, не болей. Але я не магу сказаць, што яна кепская ці нешта накшталт таго, гэта вось ведаеш, як паглядзець адзін сезон серыялу, які ведаеш 7 з 10. Другі раз ты яго пераглядваць не будзеш, але адзін раз пагуляць можна. Вось, у мяне ўсё яшчэ вялікія надзеі, ну як, такія вялікія стрыманыя надзеі на працяг Life is Strange, таму што анансавалі же з Хлой і Максін. Я не ведаю, мне... Вось, гэта мае адчуванні, я таксама, блядь, не ведаю, таму што апошнім часам Don't Not, у іх рэальна прышпільныя канцэпты, у іх рэальна прышпільныя сюжэты, у іх вельмі шмат усёй гэтай эджы, хуйні з максімальна вось гэтай штукай, якая тыпу інклюзіўная, гэтак далей, гэтак далей. Ну, але ж яна і выглядае ўмесна. Да, у іх плане яна выглядае ўмесна. Кароч, я ў любым выпадку пагуляю і ў Lost Records, і я ў любым выпадку пагуляю і ў новый Life is Strange, нават калі ён будзе там, тут тыпу не будзе ўваходзіць у геймпас, і ён будзе за грошы. Не будзе ўваходзіць у геймпас. Але мяне гэтая палітыка, блядь. Першы эпізод Lost Records выйдзе 18 лютага 25 года. Іншы 18 сакавіка. Якога хуя вы дасіх, блядь, дробіце гульні на эпізод? Можна мне, калі ласачка, вось так вось 15 гадзін геймплея за пар? Не, яны табе будуць прадаваць па 3 гадзіны па кошце, блядь, гульні. Яны ж там каштуюць, тыпу, блядь, па 3,99 ці колькі. Ты думаеш, яны будуць каштаваць новая гульня па 3,99? Не, але там... Мне падаецца, яна да десяткі ізі. Магчыма, я пачакаю, пакуль з'явіцца ў геймпасе. Мне падаецца, яно не з'явіцца. Ну, з'явіўся першы Life is Strange, другі Life is Strange, True Colors з'явіўся. Рано ці позна яно з'явіцца ў геймпасе. Ну, слухай, чакаць год, злавіць усе спойлеры. Зноў-такі, цалкам не та гульня. Я зараз не заходжу ў інтэрнэт. Зусім. Гэта зараз, дзядзька, яна-то выходзіць не зараз. Ну, я думаю, што до 25-го года ўсё роўна тыпу новых пастоў ад мяне не чакайце. Я сижу, займаюся напісаннем нейкіх тэкстаў наперад, я пішу нейкія відэа-эсэ, які было бы прышпільна там запісаць тым же самым вожыкам і гэтак далей, і гэтак далей. Але зараз максімальна не час, я думаю, што прыйдзе пэўны момант, мы максімальна ёбнем з усёй зброі у гэтым плане, і мы бы там, я не ведаю, у нас з табой будзе там месяц, калі мы з табой цалкам працуем над відэа, паўнавартаснымі відэас, і я вось да гэтага рыхтуюся, таму што там у мяне ёсць, я табе пасля падкасту дам прачытаць адну тэму пра панелькі, вось чаму ўсе ненавідзяць панелькі, і што такое траўма праз панелькі, чаму мы ў гэтым бачым столькі рамантызму. Вось, што... Ты ведаў, што асяроддзе, у якім ты жывеш, выклікае ў цябе стрэс? Чаму? Таму што вялікія гарады, па-першае, ты выходзіш на вуліцу,
Вільня, вялікі горад. Ну, блядь, давай. Ну слухай. ладно, я ў Я месцы. пасля Лоеву, блядь. Я ў месцы жыву, дзе вельмі шмат народу, да. Мне нават сабака стрэсуе вельмі моцна, Ну, калі мы вось. выходзім на вуліцу, да. Тыпу, з-за незнаёмага асяроддзя, калі ты пераязджаеш вялікі горад, у цябе стрэс нават з тым, што ты не можаш знайсці смітнік. Вось, ты такі, тыпу, і куды мне гэта ўсё выкідаць? І ты пачынаеш стрэсаваць. Гарады робяць нас вар'ятамі. Пераязджайце на хутары. Да, я вось вельмі шмат, я думаю пра прыклад Рудзі. Вось ён там нешта крышу робіць, там антэну ставіць, аб яго нармальны інтэрнэт. Я такім хачу, я памідоркі хачу расціць, вот гэта самая тэма. Ён у воконах пампаваў тыдзень. Окей. Трэйлер кааператыўнага экшена No More Room in Hell 2. І мяне вельмі... Як табе першы No More Room in Hell? Вось, што гэта? Я не ведаю. Але слухай, ну выглядай бадзёра. Да. Pass of Exile 2. Першы Pass of Exile разросся да такой махіны, што калі ты яго спрабуеш запусціць, ты такі вау! Як увогуле гэта прайсці? Ты бачыў просто там вось гэтых галіны пра пампоўкі талентаў, гэта просто дупа. Слухай, я калі ў гэта гуляў, мяне гэта не вельмі спужала, таму што, напрыклад, я памятаю, той жа самы быў, калі можа хто памятае, таксама гульня Skyforge. І там таксама сапсавалі цалкам. Так. З дапаўненнем новыя багі. Вось. З'явіліся новыя багі. І там таксама была вельмі вялікая галіна талентаў. Вось. Там зразумела, што, слухай, яно цябе пужае, пакуль ты не зразумееш, што табе проста трэба адкрыць нейкі гайд і па гэтаму гайду ўсё зрабіць. Усё. Ну, тыпу, калі ты не задрот, які сам у гэтыя ўсе гайды выдумляе, мне падаецца, што табе па барабану. Вось, ты просто открываешь і сам ўсё расставляеш, вось табе жывы прыклад, як гэта патрэбна, як гэта павінна выглядаць, і ўжо сам тыцаеш і ўсё. Вось, так што мне падаецца, яна пугае, ведаеш, не так страшны чорт, як яго малююць. Ну так. Вось. Дакладна. Warhammer 40 000. Да. Плямба, скажыце мне, што грошы ад гэтай гульні не пойдуць у Расію. Бо выглядае гэтая гульня вельмі сакавіта. Я думаю, што яны пойдуць у Расію. Так, дзядзька, мяне напружвае тое, што у кампаніі, якая яе разрабляе, гэта Siberia Interactive, у іх дасіх працуе офіс у Санкт-Петербургу. І я думаў, ну можа ён зачынены, можа там усё. Ты заходзіш на афіцыйную старонку і ты бачыш тое, што тыпу мы кампанія, якая разрабляе там ОС і усякае такое. Я думаю, можа гэта не тая кампанія. Я просто скролю ўніз і я бачу нашыя праекты Warhammer 40 000 Space Marine 2. Бля. І, дарэчы, яны рабілі адаптацыю Ведзьмара для Nintendo Switch. Так, я ведаю. Нешта цалкам немагчымае чувакі зрабілі, насамрэч. Што яшчэ? Dune Awakening. Паказалі геймплейны трейлер. Да. Яна выглядае, як па мне, як Conan Exile. Яна выглядае як Дуна. Насамрэч, у мяне ёсць невялічкія такія флешбэкі з... Не ў плане жанру, а ў плане проста стылістычным. Ёсць такая гульня Кенши. Магчыма, ты ведаеш? Так, так. Вось, ёсць нешта вось такое ад Кенши. Мне падаецца, яна не будзе настолькі глыбокай. Не, конечно, яна не будзе не настолькі хардкорнай, гэтак далей, гэтак далей. З выдмай самыя стрыманыя чаканні, якія толькі ёсць. Не, ну гэта выжывач, чарговы сурвайвал. Да, таму што рэліз чакаецца ў пачатку 2025 года, я не ведаю, нахуй яно мне трэба, калі існуе No Man's Sky. Навошта ўвогуле іншыя гульні, калі існуе No Man's Sky? Ну так. І Mario Odyssey. І Zelda Breath of the Wild. Усё, што вам павінна трэба ведаць ад жыцця. Што яшчэ? Паказалі стваральнікі Little Nightmare першай і другой часткі. Паказалі сваю новую кооп гульню Rainmaw. Гэта гульня пра прыгоды брата ды сестры. Выглядае па стылістыкі вельмі падобна на Little Nightmare. І яшчэ ёсць крышачку ад Brothers A Tales of Two Sons. Таксама, таму што там даволі падобныя логікі. Я вось толькі не да канца зразумеў, ці ёсць там кааператыўны рэжым, калі ты вось
Да, вось у гэтым плане і калі вось зараз будзе невялічкі спойлер, калі вы не гулялі ў Brothers Tales of Tucson, вырубайце падкаст. Яна, мне здаецца, ёсць у геймпасе, пампуйце і з задавальненнем гуляйце. Яна вельмі кароткая і вельмі крутая. Зараз будзе спойлер. Там просто ёсць момант, што ты, атрымліваецца, ты адным стікам кіруеш адным братом, другім стікам кіруеш іншым братом. І напрыканцы ты свайго мёртвага брата ташчыш вось гэтым стікам скончыць гульню. Такі вельмі сумны момант. Сумна. Я спадзяюся, што вось яно насамрэч так і будзе. Вось мабільная гульня па гульням у кальмара. Я думаю, За тут подписку на Netflix. Да, я думаю, што можна адразу гэта скіпаць і усё, давайте да відзення. Мы больш ніколі не будзем памятаць пра тое, што гульні выходзяць на Netflix. Яшчэ адно, што Little Nightmare насавалі таксама трэцюю частку Little Nightmare, Да. але гэта ўжо не старыя распрацоўшчыкі. Яна будзе адных распрацоўшчыкаў Supermassive Games. Гэта тыя, якія распрацоўвалі, калі памятаеш, візуальны хорор The Dark History, нешта. The Dark Pictures Anthology. Вось, я не ведаю, што табе яшчэ з іх можна. Яны рабілі гульню па доктору хто. Цудоўна. І чамусьці ў іх заявлена, што яны рабілі другі Little Nightmare. Цікава. Ну, так, яшчэ Хуёверс. Хуяві і хуяві. Хуёверс. Яны разам рабілі. Да, яны анансавалі новую мабільную гачу, акрамя... Хуяверс анансавалі новую мабільную гачу. Ну, яны ж паказалі гэты Zenplay ZZZZ. Да, дакладна. Яны проста яе паказалі. Так, яны анансавалі выхад Genshin Impact на Xbox. Але калі, яна з'явіцца на свіче. Я набываў Switch дзеля Genshin Impact. У мяне была плойка, я зайшоў у Genshin, пагуляў 2 гадзіны і выйшаў з яе, бо мне не цікава. Я такі, на свіче дакладна буду гуляць. Не буду. Вось зусім не цікавіць, я пагуляў і то, і другое, зусім і такі, не, дзякуй, вялікі. Гэта гача, чаго ты чакаў. Мне вось усе гэтыя рэчы. Кароч, трэці геймплейны трэйлер Monster Hunter Wilds. Яны ўсё кормяць гэтымі трэйлерамі. Да, па-першае, ёб твою мать, як прыгожа. Вось. Пацаны умеюць рабіць... Гэта Capcom. Да, бо Capcom умее рабіць сінематікі, а асабліва вось у сусвеце Monster Hunter гэта, канешне, максімальна тыпу вау. Так. Ты сабе набываў Monster Hunter. Да, і вось ты некалькі тыдняў пагуляў, закінуў ужо ці не? Дзядзька, я закінуў выключна таму, што ў мяне няма часу гуляць. І ўсё. То бок, калі ў мяне зноў з'явіцца час, я зноў яе зайду і працягну далей гуляць. Бо, гульня цікавая, баёўка цікавая, трэба ўсё гэта превазмагаць. Да. Сёмая цыва. Рэліз адбудзецца 11 лютага. Нейкі кошт на яе вар'яцкі. Я не глядзеў на кошт, я паглядзеў крышачку геймплей, і я такі, гэта цыва. Гэта тая ж самая цыва з крыху больш... Да, з крыху больш прапампаванай графікай, з крыху больш... гэта цыва. Калі вам падабаецца цыва, я думаю, што вам яна вкаціць. Была нейкая цыва пра космас, яна мне спадабалася, і яшчэ... Памятаеш, была такая гульня ў 10-х The Endless Space. Не, я вось яе дакладна раю. Гэта таксама стратэгія? Да, гэта стратэгія ў космосе, але яна настолькі моцна цябе засасывае, што вось я, калі навучаўся ва ўніверы, мне здаецца, што ў цывы трэба павучыцца крышачку таму, як ствараць вось гэтыя сусветы, таму што табе не толькі цікава гуляць у гульню, але яшчэ і вельмі цікавы наратыў. То бок цыва, яна ж, гэта ж цыва. Ты пачынаеш як пясчэрны чалавек, груба кажучы, і прыходзіш да того, а потом Ганді ядзернай збройкі. Да, вось. І таму вельмі цікава, што як табе гэта растлумачыць.
Кароч, у цыві не зусім цікава, як для мяне вывучаць сусвет, таму што гэта ўжо ўсё знаёмае і гэтак далей. Там ёсць ты же самы Гандзін, можа з'явіцца там умоўны Ленін і гэтак далей, і гэтак далей. Левін. Мне вельмі спадабалася тое, што было за Endless Space, і мне здаецца, я пасля падкасту пагуглю, чым зараз займаецца гэтая студыя. Мабыць, у іх ёсць нешта прышпільнае, ва што можна зараз пагуляць. Вось, абвясцілі дату рэлізу Індіана Джонса. Гэта тое, што распрацоўваецца Microsoft'ам. Людзі вельмі ўзбудзіліся тое, што яна будзе выходзіць яшчэ і на PlayStation 5. Да, яна выходзіць на PS, двух Xbox'ах і PS5. І на гэты конт Філ Спенсер адразу адказаў, што стратэгія выпуску сваіх гулень на іншых платформах прыносіць даволі нармальныя плады. То бок, паддзел Xbox'a ён зарабляе на гэтым. І мне здаецца, што Індіана Джонс гэта такі тыпікал праект, які вельмі добра будзе сябе адчуваць на пятай плойке, у тым плане, што гэта першапачатковае кінцо. Вось. Но мы не ведаем дакладна. Слухай, там вельмі добрыя відэаролікі. Гэта толькі мае меркаванне, але вось потому, што я бачыў ёбаныя таблеткі. Потому што я бачу, мне здавалася, што гэта нейкае кінцо, вось якраз у духе нейкага умоўнага Horizon. Не, мне падаецца, гэта ж больш проста былі відэастаўкі нейкія. Ці, наадварот, яны з'едуць з глузду, і гэта будзе Лара Крофт. Вось мне падаецца, што бліжэй да гэтага. Ну, слухай, я размаўляў з людзьмі, якія гулялі ў Лару Крофт, і вельмі шмат хто кажа, што яна таго каштуе. І што яна цікавая, і сюжэт цікавы, і геймплей цікавы. Апошняя якая? Я не памятаю, якая, мне якую сцюралі, трэба проста у перапісцы паглядзець, які там ёсць нешта, што сувязана з трохвугольнікамі. Не ведаю. Тады не тая. Вось, ну і што? Апошні анонс, які адбыўся, гэта анонс наступнай часткі «Мафія». Гульня атрымала назву «The Old Country». Людзі... Дарэчы, гэта будзе... Сицилия 1990-х годов, 1900-х годов. Так, не будзе італьянскай гушкі. Да, то бок гэта сапраўдная мафія, не будзе італьянскай гушкі. Не будзе італьянскай гушкі. Ну гэта будзе сицилійская. О, таксама. Фрі Сицилія. Гэта будзе прэдгісторыя Дона Сальері. Вось, калі хто не ведае... Ты скажаш Карлеона. Не, гэта прэдгісторыя Дона Сальері. Калі хто не ведае, то гэта той самы Дон, на якога вы працуеце ў першай мафіі. Дон. Вось. Будзе паказана яго прэдгісторыя, і мне цікава, як ён пераехаў да Нью-Йорку. Вось, бо... Шлях не вельмі хуткі. Што, мы з... Пачакай, не, яшчэ Пітер Мулінье паказаў сваю новую гульню. Ой, блядь, усё, што паказвае Пітер Мулінье, всё адразу ідзе нахуй. Дзелі на 2. На 20 тысяч, блядь. Я хочу нагадаць, што у яго была гульня пра хлопчыка і Kinect. Які быў предзапісам. Да. Гэта гульня Masters of Albion. Зноў Альбіон. Што ён да гэтага Альбіону даебаўся? Намагаюцца звязацца з іншай планеты. Окей, гэта Spotify, все добра. Добра. Ну вось. Яна мне вельмі нагадала, калі памятаеш Black and White. Да, было. Яна вельмі падобная. Карацей, увесь геймплей, днём вы бог, які ўсім дапамагае, а вечарам вы абараняеце ад усякіх злодзеяў сваёй маёмасці. Вось. Яшчэ геймплейны тызер Kingdom Come Deliverance 2. Да, які перанеслі. Дарэчы, мы казалі ў мінулым падкасці, што да яго 100% не перанесуць. Ну, паелі гаўна. Да, як заўжды. Так. Не, слухай, ну, з аднаго боку было чакана, таму што першы Kingdom Come пераносілі 4 разы. Вось. Ну, у першага Kingdom Come не было такой падтрымкі фінансавай. Слухай, я не ўпэўнены, што Black Hole у стане зарабіць у іх жа даволі маленькая каманда. Мне здаецца, яны там вельмі моцна кранчаць, і у іх уся вось гэтая хуйня з тым, што яны 24/7 сядзяць на офісе. Тое, што я зразумеў пра Black Hole за дадзены час, мне здаецца, што гэтыя людзі такія ж вар'яты, як у мяне з музыкай. Гэта вось цалкам нармальна, што чувакі пачынаюць дэмку і праз там умоўна 300 гадзін тая дэмка, якая была першапачаткова, зусім не нагадвае тое, што было ў выніку.
Вось, мне вельмі цікава, во што гэта ўсё разаўецца. Я, як яшчэ і казаў, я прайду абавязкова Kingdom Come сам. Я не буду глядзець ніякіх гайдаў на Ютубе, я не буду глядзець ніякай херні, якая ўвогуле адбываецца ў гэтай гульне. Я хочу адчуць гэты сюжэт, гэта адна з першых гулень, дзе мне цікава выконваць сайт-квесты і гэтак далей, і гэтак далей. Але рэсурсы я пакуль знайсці не магу, я буду максімальна намагацца прайсці першы Kingdom Come на максімум сваіх магчымасцяў, то бок я як мінімум закрою галоўны сюжэт, пабегаю закрываю некаторыя сайт-квесты. Таму для мяне навіна пра тое, што яго перанеслі, яна даволі нармальная, чэсна кажучы. Ну, паспею. Да. Я спадзяюся, што я паспею проста прайсці крышачку сабе і проста далей рабіць нейкія рэчы, якія сувязаны ў мяне з Kingdom Come. Як мінімум мне там трэба схадзіць зараз пахаваць і памыцца, таму што я воняю, я не магу ноччу абносіць, блядь, усё, што магу. Я не магу ў хаце прыбрацца ўсіх. Ну дык вось. Просто закінуў пра хату так мімаходам. Так. Карацей, Gamescom неяк вельмі шмат гульняў у кааператыве. Да, і вельмі шмат агульных гульняў. Мне вось не хапае нармальных сінглплеерных гульняў, мне не хапае нармальных сюжэтных гульняў, мне не хапае нейкіх вось гэтых. Я не ведаю, слухай, у мяне была думка на тое, што тыпу у мяне ляжыць зараз Nintendo Switch, які мне, ну тыпу, з большего нахер не патрэбны. Я вось думаю, можа зараз акунуцца крышачку інды, паглядзець, што зараз адбываецца на сцэне індзі, таму што, ну, тыпу, ёсць же там выстрелы ў неба, як, напрыклад, там To The Moon, якая проста цалкам вау. Ёсць Shovel Knight, які таксама вау. Ёсць Какун, я не ведаю, што гэта. Какун. Окей. Просто ведаю, гэта гульня, якая забрала інды году. Окей. Калі я не памыляюсь. Вось я хачу, честно кажучы, нешта такое, што-небудзь максімальна геймплейнае, не напражнае, і пры гэтым, честно кажучы, хачу максімальна не хардкорнае. Таму што я пагуляў Moonlighter, і уся вось гэтая тэма з тым, што ты ходзіш па лёхам і збіраеш розную херню, потым прадаеш у краме, потым гэта на новыя, і гэтак далей, і гэтак далей. Я памятаю, што я з вялікім задавальненнем калісьці праходзіў Транзістар, я праходзіў Бастыён, вось такія сапраўдныя інды-гульні ў той момант. Вось, у новыя рэчы я не гуляў. Я вельмі моцна хачу зараз сесці і цалкам прысвяціць сабе. Вось мне зараз будзе больш-менш вольны тыдзень па вечарах, і я хачу паспрабаваць пагуляць у гэтым. Тое, што ты праходзіў там, дзе няма баёўкі. Disco Elysium. Так. Вось, я з вялікім задавальненнем бы прайшоў на дадзены момант Disco Elysium, але я не разумею проста, наколькі шмат мне трэба выстачаць на гэты часу і наколькі моцна мой псіхічны стан зараз дазваляе проста вы яе гуляць насамрэч. Таму што яна яшчэ курва і дэпрэсіўная. Ну вось. Не, слухай, там залежыць ад таго, як ты сам сябе павядзеш. Да, але ў мяне зараз такі стан, што... Ну тады так, ты хутчэй за ўсё дэпрэсія. Вось, гэта гульня, ось, у якім стане ты туды прыйшоў, у такім стане ты адтуль выйдзеш. Окей. Тыпу, яна можа цябе яшчэ больш загнабіць. Там ты трэба, мне здаецца, пачакаць. Мяне гульня ачыўкай загнабіла, я такі, сука. Як была ачыўка ў Souls'е, типа, гэта Dark Souls. Карацей, яшчэ паказалі такую гармату бомбу-петарду. Secret Level. Распавядай. Анімацыйная анталогія из 15 серый. Гэта тое, што ты мне трейлеркі. Ёб твою мать, я не ведаю. Слухай, я могу сказаць, што чувакоў походу Amazon узяў у рабства, таму што, блядь, рабіць такія рэчы. Для тых, хто не разумее. Я спачатку падумаў, што гэта тыя ж самыя хлопцы, хто рабілі Аркейн для Лігі Легенд. Таму што па ўзроўню прадакшана, па ўзроўню спецэфектаў і гэтак далей, там просто памятаеш, там пачынаецца, ідзе гэты чувак, і там на ім такія сінія плямы расцягаюцца. Так. Я іду, і я так... Гэты момант з Вархаммером. Да, і я глядзеў яшчэ гэта на 4К маніторы, у 4К з Трутоном і HDR-ам, гэта было максімальна кайфова. Бля, я дадому прыду перагляджу. Таму што яны дадалі гэтую функцыю ў YouTube, просто калі ты врубаеш 4К, і ты такі, вау. Стваральнікі Любоў, смерць та роботы. Да. Таму я на 100% упэўнены ў тым, што, канешне, апошнія сезоны гэтага серыяла яны былі. Яны добрыя, але не... Апошнія, другі? Другі, да.
Першы сезон быў ну прям мастацтвам на 100%. Я яго Мне паглядзеў. падаецца, што людзі просто ведаеш, яны чакалі чагосьці, ну як мне падаецца, можа то я гаўнаед, але другі сезон не кроплі, ну тыпу магчыма крыху такі уступае першаму. Вось, бо тут зыграў эфект тое, што любоў, смерць ды робаты зрабілі, ну яны зрабілі чорная люстэрка, па-першае, але ў анімацыі плюс-мінус, ну тыпу канцэпцыя тая ж самая, то бок кожная серыя, новая гісторыя, ніяк не сувязана і гэтак далей. Вось, і пасля першага сезону, нават пасля першай серыі першага сезону, калі ты памятаеш, гэта пра бойку монстраў было, ось якая выглядае, ну гэта я не ведаю. Я на дадзены момант я чакаю VR, калі ён ка мне прыйдзе, і я перагляджу вось 2 сезоны любоў, кахання ды робаты. Ой, любоў, кахання ды робаты. Любоў, смерць ды робаты. Вось, я перагляджу ў VR гэта на велізарным экране. Вось ты сказаў, я цяпер таксама. А ёсць на беларускай яна? Мне падаецца, першы эпізод быў толькі. Я не памыляюсь. Я з задавальненнем пагляджу. Але я табе адразу скажу, пампуй фільмы у 3D, таму што глядзець 3D у VR гэта кайф. Ну, напэўна, не ведаеш. Ну так вось, для тых, хто не разумее, аб чым мы і чаму мы такія вау-вау-вау. Дарэчы, Аркен ёсць на беларускай мове. Да, я ведаю. Ну вось, гэта будзе анімацыйны, анталогія, анімацыйная анталогія з 15 серый па 15 розных гульнявых сусветах. То бок там, пачынаючы ад Пакмана, сканчваючы Вархаммерам ды Dungeons & Dragons. Вось. Я вельмі чакаю, мне вельмі цікава, што ў них атрымаецца, бо візуальна трэйлер выглядае такі сок. Гэта, ну вось ты прям такі вау. Я хочу гэта зараз. Выйдзе ён, калі я не памыляюся, у канцы гэтага года. Слёзы пачынаюць ліцца. Не плакай. Не, мне просто простое, што хістаю вельмі моцна. Я прям трымаю ўсё. Рэліз адбудзецца 10 снежня 24 года на Amazon Prime Video. Не, ну то добра, я з вялікім задавальненнем пагляджу, спадзяюся, што нехта з нашых хлапцоў ці кавярня, ці мой родны гук, ці не там яшчэ іншыя людзі, якія займаюцца ў нас агучкай накшталт гаваруна, што яны возьмуцца за гэта. А гаварун да агучыў Уэйна? Мне падаецца так. Кайф. Тады планы на бліжэйшы тыдзень гэта паглядзець пераглядзець цалкам першы сезон Afterlife у агучцы Вожыка, да, таму што я не ведаю, магчыма, я не ведаю, ці усе серыялы адкладваю, каб паглядзець гэта ўсё ў VR. Да, сур'ёзна? Так, я зараз... Я зараз усе серыялы адкладываю, каб паглядзець іх ці мой родны гук, ці у агуцы Вожыка. Ну, яны там час ад часу партнёрацца і гэтак далей, таму што ніякага дызрэспекта кавярні і іх пераклад павука скрозь сусвет іх ён вельмі класны, але для мяне, канешне, топ-1 гэта агучка майго роднага гука, таму што, Вожык, які агучвае пляму, гэта просто гэта такі прышпіл, гэта патрапленне просто ў 10 з 10, мне здаецца. Мне здаецца, што гэта той момант, калі арыгінальная аўдыёстужка смокча з рукі. Скажу, што яны нам грошы занеслі. Слухай, Барада нам VR занес. Барада нам занес VR, да. Ну як нам, мне? Да. Пакуль яшчэ не занес. Ну ён там недзе ў шляху. Да. Вось. Аб чым, што я хацеў сказаць такое, я забыл. Дам табе параду, чувак. Вось у AR існуе вось гэты AR sickness, я гэта клічуць, тое, што цябе вынітуе. Я табе катэгарычна не раю, я просто ў першы раз я глядзеў, калі ён ка мне прыехаў, я паглядзеў цалкам першага доктара Стрэнджа у 3D-хе, і пасля гэтага мяне пачало дысанансіць, таму што на пэўны час я перастаў разумець, дзе рэальнасць, а дзе віртуальная рэальнасць. Гэта вельмі дзіўнае адчуванне. Вось, мне здаецца, што першыя 5-6 разоў абмяжоўваю сябе 10 паловай гадзіны, і калі ты глядзіш серыялы, глядзі вось одну серыю і рабі перапынак там на 30-40 хвіль і потым нанова глядзі, пакуль ты не звыкнеш таго. Таму што ён, канешне, ён выкліківае вау-эфект у пэўны момант, але не трэба, таму што табе здаецца, што ты ў ім сможаш хадзіць, харчавацца і гэтак далей, чувак. Не. Гэта гісторыя
гісторыя про тое, што вось моя гісторыя про VR гэта тое, што я захаджу вось у свае тыя пакоі, ты ведаеш, што у меня там стаіць вялікі ложак, я там наладаваў сабе кінотэатр, які это стацыянар. Да. Я наладаваў сабе кінотэатр, які вельмі падобна выглядае да сільверскрына у што гэта было, божа, Галілео, мне здаецца. Ён рэальна вельмі падобны, і я просто врубаю сабе гэтае ўсё і просто сяджу, асалоджваюся, а ты яшчэ і месяца можаш змяніць. Вось. Я звычайна просто сажуся па сярэдзіне кіназалі, я сабе набываю попкорн, раблю яго ў мікрахвалёўкі і просто сяжу, п'ю попкорн, ем попкорн, п'ю вось п'ю попкорн, ем кока-колу. Да, вось ты кубак, з якога ты зараз п'еш вадзічку, я ў яго наліваю што-нибудь смачненькае і просто вось атрымліваю асалоду. Я не так шмат паглядзеў зараз тайтлаў у VR праз тое, што я сябе зараз кепска адчуваю, мне наверх яшчэ, ну тыпу просто банальна нічого не хочется. Мы так падкаст назовем. Я сябе кепска адчуваю. Добра, давай. Ну, вось, короче, чакай, калі хочаш, я просто зараз яго не вельмі моцна ім карыстаюся, калі хочаш, ён ужо прашыты, можаш узяць на пару тыдняў, пакуль табе не прыйде. Я табе яго упакую, бяры супакойна. Так у мяне заплечнік ёсць. Ну, я кажу, бяры, калі хочаш. Мне просто, мне вельмі моцна падабаецца, прям вельмі моцна, але праз тое, што вельмі шмат стрэсу і зараз праблемы з здароўем, у мяне просто, ну, тыпу, у мяне не хапае рэсурсу эмацыйнага, таму што я не гляджу на відосы на Ютубе, не тое, каб сур'ёзна глядзець нейкія рэчы ў VR. Я з задавальненнем буду гэта рабіць далей, я з задавальненнем пагляджу і першы сезон Outer Life, і другі сезон Outer Life. Я пагляджу і 2 Дэдпулу, спадзяюся, я і 3-го Дэдпула пагляджу у агутцы майго роднага гуку. І да і ўвогуле там і Dungeons & Dragons я з задавальненнем пагляджу, і ўвогуле ўсе беларускамоўныя фільмы я збіраюся глядзець далей у VR, і гэта рэальна прышпільна. Гэта вось надо будзе ўзяць 100% ты экспірыенс, які ты чакаеш ад нармалёвага кінотэатра. Але я табе дакладна скажу, што просто возьмі сабе якой-небудзь прышпільнай ежы, якую ты сабе можаш дазволіць. Там, напрыклад, ты сабе можаш зараз дазволіць салёны попкорн, не салодкі, а салёны. І ну калі ён, ну, блядь, у кожнай Максіме прадаецца, просто ты яго закідваеш у мікрахвалёўку. Але ж ён з маслом. І, блядь, чувак, там столькі гэтага... Чувак, раз на тыдзень ты можаш сабе гэта дазволіць. Слухай, я пакуль не стаў на вагі на працы, я такі, можа, адну цукерку я і магу сабе дазволіць? Не. Чаму бы і не? З гэтага пачынаецца срыў. Я стаў на вагі, і я такі, мінус 3 кілаграмы, я такі, я не магу сабе нічога, блядь, дазволіць. Да. Ты вельмі... У цябе зараз, мне здаецца, такі стан, што ты яшчэ не да канца прызвычаіўся, але... Не, чаму? Цябе ўжо адрэзала ты гэта, табе ўжо паебаць на салодкае, табе ўжо... Не было, не, окей, не паебаць. Окей, у цябе няма харчовай залежнасці. Дядька, я ж кажу, мне лягчэй сабе нешта забараніць. Вот, чым прымусіць сябе нешта рабіць. Бо, напрыклад, я думаю, так, все, я пачынаю худнець, я пачну займацца, там, не ведаю, дома пачну прысядаць, аджымацца ад полу, я просто буду нічога не есць. Я зараз кожную раніцу і кожны вечар падцягваюся, але я гэта раблю праз тое, што ў мяне вельмі моцна баліць спіна, у мяне максімальна незручны офісны стул, і я просто... Як далёка мы ўшлі? Да. Я просто вішу некалькі хвілін просто, каб расцягнуць спіну, некалькі раз падцягваюся, і мне гэта, ну, типу, дазваляе просто прыйсці ў нейкі працоўны стан перад раніцай, каб пайсці пашпацараваць з сабакам і гэтак далей. Мы калі працавалі з маім сябрам у Амімебель, ён там на складзе зрабіў турнік. Мы просто, пакуль людзей не было, мы хадзілі, падцягваліся. Малайчын. А вось аджымацца ад полу, не маё. Я не ведаю, у мяне быў, вось недавно, мне падаецца, месяца 2-3 таму, перыяд, калі такі трэба пачаць аджымацца, я з 30 раз, ну, за трэніроўку агулам дайшоў до 120. Вось. А потым я такі, бля, мне набрыкла. Эрык Давидович 5000 разоў, колькі там. Не, ну, я не кажу, што за один раз. Ну, типу, не за один подход 120 раз, а типу по некалькі подходаў, по 30 раз. Да, я разумею. Вот. Я звычайна падцягваюся па 4-5 разоў, таму што мне это комфортно, то бок я не
я не сыходжу у адказ цягліц, калі ты А я ведаеш... сыходжу. ты сыходзіш, окей. Я так не раблю, то Типу, калі я ввогуле, ну, я не магу рукі зжаць. Я ўстаю, а яны мне вось так ходзяць. Не, ты насамрэч правільна робіш. Я ведаю, я гэта раблю просто з кропкі зору ранішняй фізкультуры у тым плане, каб разагнаць кровь і каб просто сябе адчуць. Амаль зарадка. Да, гэта пэўна, яна і ёсць на 100%. Мне бацька, калі даведаўся тое, што я сеў на, ну, дыетай гэта складана назваць, я не ведаю. Абмежаваў сябе ў харчаванні. Вось, ён такі, што? Ну, каб ты разумеў, мой бацька есть усё, пры гэтым весіць 112, ён у мяне пажарны, блядь. І пры гэтым ён цягліцца. І пры гэтым, ну, у яго ёсць пузо, зразумела, але калі ты б'еш па гэтаму пузу, гэта мязы, усё гэта выключна цягліцы. Вось, таму што ён ужо больш 25, ну вось, як я з'явіўся, 27 год, ён ходзіць у спортзал мацоўні. Вось, ён займаецца увесь час, ён ні разу не прапускаў, у яго была зломана ключыца, але ён такі, ну, яна працуе, я ў зал. 3 разы на тыдзень ён не прапускаючы ходзіць у зал. На працягу 27 ўжо год. Малайчына. Гэта вар'яцтва, дзядзька. Магчыма, гэта вар'яцтва, але ну тут трэба, ведаеш, апладысменты ў тым плане, наколькі моцна ў чалавека. Ну так. Просто, ну типу, наколькі моцна я кантралюе сваё жыццё. Я з ім размаўляў, ён кажа, я не ведаю, мне нейка залежнасць уже гэтага. Типу, я хачу схадзіць, всё. Ось, ну, я там ад грудзі... У залежнасцях мы разумеем. Не ў тых, якіх трэба. Да, што, давай да наступнай навіны, а то мы з табой крыху сышлі у «Заменіць расстрэлам». Анджей Сапкоўскі, аўтар культавай серыі «Вядзьмар», завершыў... Слухай, ты так кажаш, быццам бы яна не культавая. Гэта не сарказм, і не кропелькі. Насамрэч культавая серыя. Завершыў працу над новым творам пра Геральта. Новая гісторыя пра Ведзьмара стане асобным творам, а не часткай ужо існуючай сагі. Ён ужо выпускаў твор пра Геральда, які ніяк не... Які спін-офф? Да, які ніяк не датычыўся, гэта тая ж самая тэма. Усе мы вельмі моцна ведаем, як спадар Сапкоўскі любіць грошыкі. Вось, і я не ведаю, ці ўвогуле буду я чытаць, ці збіраюся я гэта чытаць і гэтак далей. Хутчэй за ўсё я запампую гэта на Kindle і просто застаўлю лежаць. Слухай, я памятаю момант, ну, гісторыя з Ведзьмаром. Мне на дзень народзінаў моя былая хацела падарыць зборнік Ведзьмара. Гэта, калі ты памятаеш, на Ленінскім праспекце гэта кніжная лаўка гэтая была. Озбай. Не Озбай, іншая. Там просто была такая блакітная вывеска, нешта, і там заходзіш, там 2 адсекі, ну, вось. І там у іх стаяў такі маленькі тыпу п'едэстал, і там лежаў такі вось зборнік Ведзьмара. Аграменная кніга, там усе кнігі па Ведзьмару былі. Я ведаю, пра што ты кажаш. Ну вось, яна мне яго хацела падарыць. І ў мой дзень народзінаў ён быў зачынены. Мне здаецца, она не вельмі моцна хацела цябе яго падараваць. Не, дзядзька, вельмі моцна. Там, ну, на той момант яшчэ вельмі моцна. Вось. Ты тая самая была, да? Бля, я пра Магілёўскую. Ну, я пра кажу. Так. Ну вось. Якая нармальная. Так. Да все, хопіць. У меня все было нормальное. Амаль. Акрамя. Да, до вязання. Добра, закину на Kindle, читать не буду. Apple Vision Pro. Камерцыйны правал усіх гэтых VR-штук працягвае адбівацца па ўсёй індустрыі, таму што кампанія Цукерберга, якая клічацца ці то Мета, ці то Facebook, мне здаецца, усім насраць на тое, што яны перайменаваліся. Вось, яны адмянілі спрацоўку высокакласнага шлема лінейкі Quest пад кодавым назвай Йойла. Ля. Я не ведаю, як гэта чытаць. Кароч, фішку... Ля Йола. Да, фішка ў тым, што у іх быў там мікра-OLED-дысплей, у ім было вельмі вялікая здольнасць, ён быў вельмі хуткі, пры гэтым ён быў максімальна, ну, тыпу, як і ўсе квесты, не падлучабельныя для кампа, то бок гэта, ну, тыпу, прылада, якую ты можаш проста карыстацца ў звычайным жыцці, не падлучаючы яго да сеціва.
Вось павінен ён быў каштаваць болей чым за $1000, яны паглядзелі як сябе адчувае просто Apple Vision Pro і такі окей, $1000, гэта вельмі шмат, мы робім далей звычайныя квесты. Як карыстальнік звычайнага другога квесту на дадзены момант трэцяга квеста я так не паспрабаваў, магу сказаць, ты ведаў, што ёсць яшчэ Quest Pro? Да, я ведаў, што ёсць Quest Pro, але Quest Pro ён горш, чым Quest 3. То бок спачатку бо ён ідзе Quest да. Pro, а потом уже Quest 3. Другі Quest Pro, Quest 3. Вось. І мне падаецца, ён даражэй каштуе. Я не ведаю наконт гэтага. Вось я свой Quest набыў там, я дакладна не памятаю, там умоўна за 170-160 евро новыя. У меня такая гісторыя была цікавая з гэтым Quest'ам, таму што я знайшоў краму ў Вільне. Я табе скідаваў спасылку, дзе яны былі ў наяўнасці. І я ім пісаў, асабліва напісалі, што яны ёсць у наяўнасці. Ну вось, я у суботу яго аформіў заказ, я яго аплаціў. Потым у панядзелак я заходжу на свой аккаунт на гэтым сайце, а мне піша тое, што у вас няма ніякіх актыўных заказаў. Я не зразумеў, потым, у мяне плацёжка прыйшла, я ім пішу так і так, вось такі плацёж, ці атрымаю я яго. То бок у суботу яны былі ў наяўнасці. У панядзелак зранку іх уже не было. Окей. Я такі, паверніце грошы, яны такія, добра, павернем вам грошы. Я чакаў да чацвярга, пакуль яны павернуць грошы, яны мне так нічога не вярталі. Я думаю, зараз пайду іх там усіх на слупы буду нацягваць. Я заходжу на сваю пошту, а у мяне 3 паведамлення ад іх, тыпу, скіньце рэквізіты свае на працягу 3 дзён. Типу, вы оплачивали праз Apple Pay, у нас нема ваших реквизитов, скиньте свои банковские реквизиты. Я такие, ой, здравствуйте, да, конечно, 8 вам. У выніку павернули. Так. Все добре. У той же день. Калі добра скончылася, то норм. Пакуль я максимально не ў стане і пакуль я у тебе яго заберу. Да, пакуль Вожак уже выпусціў у Afterlife у агульны доступ. Калі я скажу так, то ты мне яго не дасі? Не, да я дам, таму што ў мяне зараз няма... Мне падаецца, што так, ён уже ў агульным доступе. На бліжэйшыя 2 тыдні ты можаш супакойна забіраць, усё добра. Слухай, я табе нават з эліт-крыпленнем аддам, якое вось зручна зацісківае, ён не слазіць і тыпу ён максімальна. Толькі там ёсць такая тэма, што трэба адрэгуляваць лінзы. Так, я ведаю. І вельмі дрэнна тое, што ў них такі некалькі пазіцый. Да. Тыпу, яны ў трэцім квесце гэта выправілі, і ты можаш тыпу, няма наколькі дакладна. Я хочу тут падняць тэму зорных войнаў і Disney, таму што мы ўсе ведаем, што Акаліт, Андор, Акаліту ніякага кніга Боба Фета і ўсіх вось гэтых штук яны. Акаліту ўжо зусім няма, таму што яны нават выдалілі мерч з афіцыйнага сайта. Усё астатняе будзе максімальна скарочана, таму што гэта не прыносіць ніякага прыбытку. І, канешне, можна сказаць, што адзінае, што будзе знята, гэта новы сезон Асокі, іншыя серыялы пакуль не плануюцца. Дай Бог узгадаць. Я табе зараз... Спадзяюся, не Обі-Ван Кенобі. Не, там яшчэ горш. Там просто, каб ты разумеў, там трэба глядзець трэйлер. Бо ты глядзіш трэйлер, і калі табе не скажуць, што гэта Зорныя войны, ты такі, цудоўна, нейкі новы сезон Stranger Things. Бо гэта будзе новы серыял. Это Андор. Гэта не Андор, не. Гэта будзе новы серыял пра падлеткаў, вось, якія знайшлі нейкі дрэўні храм гэтых джедаю. Ён называецца Star Wars Skeleton Crew. Окей. Каб ты разумеў, як ён выглядае. Вось. Окей. Я, честно кажучы, не ведаю, што пра гэта сказаць. Таму што з аднаго боку ён выглядае нармальна, а з другога боку ён выглядае як нешта даволі таннае. Табе трэба будзе проста паглядзець трэйлер. Да, мне здаецца, мне трэба трэйлер, таму што па стоп-скрыну вельмі складана нешта сказаць. Нармальна выглядае? Тыпу, прышпільна? Не, гэта Морбіус?
Гэта не тое, што Морбіус, дзядзька, ты глядзіш, гэта просто нейкі серыял, чарговы серыял пра падлеткаў. Stranger Things. Ты такі, вау, цудоўна. Але ў нейкім іншым сеттынгу. І ты не зразумееш, пакуль табе не скажуць, што гэта сеттинг Star Wars. Ну, там... Слухай, ну, гучыць так, нібыта гэта мае права на жыццё, насамрэч. Магчыма. Але... Да, ўсё, што датычыцца праекту Disney, там, тыпу, у іх ёсць прышпільныя праекты па Марвелу, у іх ёсць прышпільныя праекты і па Зорных войнах, там, тыпу, ну, там, хер з ім, мне не спадабаўся Андор, але, ну, там, 3 серыі Андора, якія паглядзеў, яны мне не спадабаліся, але там усё ж такі там даволі шмат фанатаў Мандалорца, даволі шмат фанатаў. Ну, фанатаў Мандалорца, мне падаецца, пасля першага сезона яны крыху паўбавілі свою любоў да Мандалорца. Гэта моя гісторыя, я паглядзеў першы сезон Мандалорца, другі сезон, калі яны дадалі грошы, я такі, дзякуй, вялікі, але не. Вось, Genshin Impact выходзіць, як мы казалі, на Xbox'е, аб'явілі гэта аб тым, што выходзіць адначасова і на Series X і на Series X. Microsoft ужо ёсць старонка з прадзаказамі бандла з бонусамі, выхад 20 лістапада, ранні доступ для прадзаказу пачнецца 17 лістапада. Які прадзаказ на бясплатную гульню? Якім, да, трэба быць ёбал і плаціць ввогуле грошы за Genshin Impact, за прадзаказ. Ой, ну слухай, ну ты так уже не кажы, таму што вельмі шмат грошай, хуявёрс, міхоё, гэта адно і тое ж, зарабляюць на Genshin Impact. Я ведаю, але цалкам настолькі не моя гульня. Я вось памятаю, да нас прыходзіў на навагодні выпуск Лёша, і мы размаўлялі, мне казаў, навошта мне ваша Зельда, калі ў мяне ёсць Геншин, я там графлоху, ё-маё, а потым ён пайграў Зельду і такі, навошта мне Genshin Impact, калі ёсць Зельда? Ой, да, гуляю, ну Геншин, я ўпэўнены, на сваім пікселі ганяе такі так. Да, гэта прышпільна. Наконт выйсця Genshin Impact на Nintendo Switch, я упэўнены, што ён выйдзе. Я не выйдзе. Я упэўнены, што ён выйдзе. Хутка уже новы Switch. Ну, як хутка. Першыя чуткі... Лістапад 25-го. Лістапад 25-го. Да, і я упэўнены насамрэч, што гэта будзе адна з першых бясплатных гульняў, якая выйдзе на Switch 2. Не. Ну давай паглядзім. Я упэўнены у тым, што ніколі не выйдзе Genshin на Switch. Чаму? Ну Nintendo не дазволіць банальна, таму што скрадзеныя механікі і ўсё такое. Таму што даволі дно паказвалі геймплей Геншина. Колькі прайшло 2,5 гады, як паказвалі геймплей і Genshin на Nintendo Switch. Як я купіў сабе Switch, вось так яго і паказвалі, да. Вось, для Switch'а кітайцы з праекта Unlock Switch распрацавалі новы картридж для установкі гульняў на Nintendo Switch. Вось, гэта нешта нагадвае той самы Mix Switch, калі вы не ведаеце, што гэта такое, то бок вы спампоўваеце образ з інтэрнэта, закідваеце яго на спецыйны картридж, у які проста убудоўваеце microSD, вставляеце ў свой Switch і гуляеце як у звычайную гульню, але... Так, пачакай, а картриджы звычайна хіба не так працуюць? Нет. У тебе ж ёсць некалькі там 3 файла гульні тэкставых. Так. Ты ўстаўляеш картридж, і ён тебе дапамповае ўсю гульню з інтэрнету. Так. Ну, не ўсю гульню, некаторыя частцы, калі яны не ўлезлі на картридж. Фішка ў тым, што гэта хутчэй за ўсё дапаможа цалкам абысці баны нінтэндаўскія на гэтыя картриджы, то бок не будзе як з Mix Switch. Фішка яшчэ ў тым, што калі ты, напрыклад, усталёўваеш туды флешку там умоўна на 2 тэрабайты, ты можаш закідваць вельмі шмат гульняў і просто праз гэты картридж абіраць, ува што ты гуляеш, няма ніякіх праблем з захаваннямі, няма праблем нічога з гэтым. Вось, тэстары атрымалі картриджы яшчэ у ліпені, то бок вельмі хутка з'явяцца агляды на гэтыя картриджы. Я не замаўляў сабе, чесна кажучы, не Mix Switch, я не прашываў Nintendo Switch, нічога такога. Я ўсё яшчэ набываю гульні на Nintendo Switch, таму што я хутчэй за ўсё раблю гэта раз на год, і гэта сапраўды тое, за што я хачу занесці грошы, сапраўды тое, ва што я хачу з задавальненнем велічэзным пагуляць.
І можа, калі выйдзе Switch 2, я нешта такое зраблю, але улічваючы тое, што Switch у мяне першай рэвізіі, ён вельмі выдатна прашываецца, мне не трэба ніякіх картриджей. Это у меня уже другая. Хуй з ім, яны таксама цяпер прашываюцца. Хуй з ім можна прашыць, можна паглядзець, што з гэтым можна зрабіць, але мне здаецца, з таго моманту, як я прашыў Switch, я просто заб'ю на яго струк і болей не буду браць у рукі, таму што... А зараз ты яго кожны дзень ганяеш? Я ганяю час ад часу ў Pokemon Unite. Ну. Вось. І... Бесплатную гульню, вау. Да. Ну, просто гэта дапамагае крышачку... Не звар'яцець. Да, гэта дапамагае просто матч у Pokemon Unite, як я сотні разоў казаў, ён ідзе 10 хвілін, і на вечары згуляць 2-3 максімум. Самы максімум, калі ў цябе ёсць нармальная кампанія, мы стэлефаноўваемся са знаёмым, ён таксама ў гэту гуляем, мы з ім просто гуляем некалькі ранкідаў, раз'ёбываем, ці нас раз'ёбываюць, і мы сходзім. Я ні разу туды не заносіў грошы, я гэтага не збіраюся рабіць, у гульне нармальна зробленая частка з донатам. Вось, я не збіраю там усе гэтыя коллектаблсы, я не спрабую рабіць сабе, дабіваць до конца усе гэтыя пасы, якія даюць. Я просто гуляю звычайную гульню, атрымліваю асалоду і ўсё такое. Таму... Хутчэй за ўсё, Switch, усе мае думкі пра тое, што каб прашыць Switch, ё-маё, яны ўсе ідуць нахер, таму што ў мяне ёсць прашытая New Nintendo 2DS XL, на якую, калі я захачу пагуляць там у пірацкі Metroid, я з задавальненнем яго пагуляю, але мне здаецца, ён ужо 3 месяцы валяецца разладаваны. Вось. Што? Апошняя навіна, якую б я хацеў абмеркаваць, гэта Hi-Fi Rush. Окей, гэта будзе не апошняя навіна. Добро. Карацей, для тых, хто не ведае, была такая кампанія прышпільная Tango Games, якую набыла Microsoft. І гэта прышпільная кампанія зрабіла такую прышпільную гульню, на якую Microsoft чамусьці вырашыла пакласці велізарны болт. Яны зрабілі Hi-Fi Rush. Вельмі цудоўная гульня, яна ёсць у геймпасе, калі у вас ёсць магчымасць, паспрабуйце. Гэта рытм слэшер. Вось, цудоўна. Да. Вось. І Microsoft в адзін момант вырашыла зачыніць гэту кампанію, і стала вядома, што Krafton, гэта кампанія, якая разрабляла PUBG, выкупіла Tango Games. Чакаем каралеўскую бітву. Не, і выкупіла правы на Hi-Fi Rush. Але Tango Games, яны ж разраблялі The Evil Within, вось, гэта іх гульня. І яны яшчэ разраблялі то ли Shadow Warriors, Ghostwire. Короче, вельмі моцныя чувакі, вельмі моцныя. Вось. І Krafton выкупілі толькі Hi-Fi Rush. Мне падаецца, што зараз гэты Hi-Fi Rush з'явіцца на мабілках. Окей. Бо гэта гульня, якую можна лёгка перавесці. Самы горшы шлях да гэтай гульні, прычым наколькі яна прышпільная і наколькі яна цікавая. Ты ўяві, колькі прасралі грошай Microsoft. Да. Яны нават, яны ніяк не ўкладаліся. Мне здаецца, што Microsoft усю гэтую плынь яны выправяць тады, калі яны выпусцяць гэты умоўны Xbox Portable, пра які вельмі шмат ходзіць чутак, і мне здаецца, што Hi-Fi Rush, Horizon, усе іх Forza і гэтак далей, яны сабе вельмі выдатна там будуць адчуваць. Hi-Fi Rush ужо наўрад ці, мне падаецца. Но ўсё роўна яны набылі права самі на Hi-Fi Rush. Окей. Тады выключна на Hi-Fi Rush. Тады Філ Спенсер не выебаў і Філ Спенсер тупануў. Вось, моя апошняя навіна, яна пра перанос Kingdom Come Deliverance 2. Які мы уже абмеркавалі. Да. Просто хочацца яшчэ раз дадаць, і мы просто не сказалі пра тое, што яны выклалі 20 хвілін геймплея. Вось, калі вы не глядзелі, то можаце паглядзець. Я не магу сказаць, што па графлу ці па атмасферы нешта змянілася вельмі моцна. Атмасферу новую ты хочаш у багіне. Так. Я кажу, што там пра постапрацоўка, туманы і гэтак далей. Блядь, а ты на Xbox SS это убачыш? Ну да. Да мне похеру звычайна на гэта. Вось, пакуль гэта выглядае, як ты просто ты працяг, якога я чакаю. Кепскае прыбяруць, тое, што хацелі дадаць, дададуць. Вось, гэта ўсё, што я чакаю ад гэтай гульні. Выдатны сюжэт, выдатны геймплей,
добрае пагружэнне, пиздатае музло, і ты будзеш хадзіць па банях і глядзець на цыцкі жанчын. Вось. І мужикоў. І мужикоў таксама. Цудоўна. Вось, вялікі вам дзякуй за тое, што вы былі з намі. Нагадваем, выкшталцоўная частка на Патрыёне, там мы больш пра здароўе і Пра здароўе, ўсё, што адбывалася гэтыя 3 вар'яцкіх тыдня. Усё, што адбывалася ў нашым жыцці. Вялікі дзякуй, што былі з намі. Заносьце грошыкі, калі вам не шкада. 2 талера, гэта не так шмат. Вось. Пакуль што 2. Да, а мы ці што за Потым з лістапада крыху будзе болей. Да, з лістапада хутчэй за ўсё будзе на 30 сотых болей. Прабачце, гэта не мы, гэта ебаны Apple. Вось, Ну, ці можна проста набываць праз веб-сайт. Да, мы ці што хацім проста набыць сабе нармальны стол для запісу падкасту. Вось, Так. таму што нам не вельмі зручна. Што-небудзь там пра канцы? Не стрэсуйце. Да, намагайцеся не Смачна. стрэсаваць. Снедайце. Да, і не будьце мной есці. Тыпу, харчуйцеся нармальна, а не Так. вось гэта ўсё. Всё, Вадзім, быў рад цябе пабачыць. Мы з тобой далей Взаемна. застаемся на рэтра. Я зараз прыгатую нам смачнай ежы з табой. Смачная ежа. Да, таму давай. Пака. Давай.